навучыцца адначасова мяняць месцамі дыскі і прытанцоўваць. Цёма, лічыш, што гэта складана? Няма нічога прасцей. Ну, пакажы, калі ўмееш. Глядзі, спачатку я танцую. Ты не просто тупай, а ты танцуй, Топа. А што я раблю, па-твойму? Землятрус робіш. А трэба рабіць рухі якога-небудзь сучаснага танца. Ну, калі ты такі разумны, Цёмачка, сам пакажы, як гэта робіцца. Глядзі і вучыся. Ой! Хіп-хоп. Это у цябе танец пад назвай Топа атрымліваецца. Чаму Топа? Таму што ты паўтараеш топ-топ-топ. Ну і ты так паўтарай, навучышся танцаваць. А цяпер ты яшчэ і дыскі ў лапах перакідвай. О! Злева направа і справа налева. Ой! А я ведаю, чаму у нас не вельмі ўсё атрымліваецца. Чаму? Таму што ў нас музыка вельмі ціхая. Давай зробім яе грамчэй. Давай. Ой-ой-очки, что ж тут робится? Это вы? Ага, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Ой-ой, дядуля добродей, вы зусім не по-сучасному вітаецеся. Дзятачкі, кветачкі. Ну, якія мы кветачкі? Мы дыджеі. Ой, поважаныя дыджеі, навучыце, як правильно вітацца. Ну, трэба як-небудзь коротко. Коротко? Так можа мне трошки хутчэй гаварыць? Ну, покажите, як вы зможете. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Чого? Не, так не пойдзе. Нейкая хуткагаворка атрымліваецца, а не вітанне. Тады подказвайце мне, сябры, як павітацца сучасным спосабам. Дядуля добродей, Так. а поспробуйте сказать просто. Салют! Салют, і ўсё? І ўсё, О! спробуйте. Тады мне трэба выйсці і зайсці ў пакой ізноў. Салют, мои любые кветочки. Што, атрымалася ў мяне? Ой, не вельмі. А можа вам кепку ці навушнікі даць і яшчэ раз паспрабаваць? Только без усяляких деточек и кветок. Салют і ўсё. Так, салют. Атрымалася ў мяне? Ой, напэўна, справа не ў кепцы. А ў чым? Вам трэба ўваходзіць у пакой по-іншаму. О, як? Можа, задам наперад? О, вот так? Ой! Ой-ой-ой! Гэта такое вітанне? Ды вы мяне зусім закружылі, я і забыўся, што трэба вітацца па-новаму. Так раскручивайся назад и витайтесь. Калі ласка. Што зноў не атрымалася? Это я з вами павітаўся, як робяць туземцы на далёкім афрыканскім востраве. Сучасна атрымалася? Ой, не, зусім не сучасна, але вельмі весела. Дядулечка добродей, а мне здаецца, што вам гэтыя салюты ды туземскія ну зусім не падыходзяць. Так, вы адразу не нашим любимым добродеем становіцеся, а зусім незнаёмым дзядулькам. Так, і нешта я сябе няёмка адчуваю, калі гавару не сваімі словамі. Давайте я павучуся усім вашым сучасным слоўцам, а вы маім словам. Дамовіліся. А зараз, сябры, будзем глядзець мультфільм. Ну вось. А зараз, деточки, любые кветочки, Вочки закрываются, сны казки пачынаюцца. Цудоўна атрымалася. Сардэчна. Дабранач, сябры мае. І салодкіх усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайцы
гняздо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованы под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.